Кніга Лявіт, раздзел 8. Вось гэта прамовіў Господ Маісею, кажучы: «Вазьмі Арона і сыноў яго, адзенне іх і алей намашчэння, бычка на ахвяру за грэх, 2 бараноў і кош прэсных хлябоў. Пасля збяры ўсю супольнасць для ўваходу ў палатку сустрэчы». Маісей зрабіў так, як яму Господ загадаў. І калі ўся супольнасць сабралася на ўваход у палатку сустрэчу, і сказаў: «Вось даручэнне, якое загадаў Господ выканаць». І ў той жа момант прывёў Аарона і сыноў яго, і калі абмыў іх вадою, склаў на святара шаты льняныя і падперазаў яго поясам, ды адзеў на яго верхняе фіялетавае адзенне і наверх усклаў эфод. І гэты эфод моцна сцягнуў поясам і усклаў яму на нагруднік, на якім размясціў Урым і Тумім. Таксама пакрыў галаву яму кідарам і на яго спераду паклаў залатую бляху, святую дыадэму, так, як загадаў Маісею Господ. Потым узяў Маісей алей намашчэння, якім і памазаў скінію разам з усёй яе маёмасцю і пасвяціў гэта. Калі пакрапіў ён ім ахвярнік, 7 разоў памазаў яго, а таксама увесь посуд яго, ды умывальнік з падножам яго пасвяціў алеем. Выліўшы яго на голову Аарона, памазаў яго. Таксама і прыведзеных сыноў яго апрануў ён у тунікі льняныя і падперазаў іх поясам і усклаў мітры, як загадаў Господ Маісею. І прывёў Маісей бычка на ахвяру за грэх. І калі Арон і сыны яго усклалі рукі свае на голову яго, забіў яго, ды намачыўшы палец у крыві яго, памазаў рогі ахвярніка кругом і ачысціў яго. Рэшту крыві выліў на падножа яго і так пасвяціў яго, ачышчаючы. А тлушч, які пакрывае вантробы і сальнік печані і абедзве ныркі разам з тлушчам іх спаліў на ахвярніку. А бычка і скуру яго, і мяса яго, і нечыстоты яго спаліў у агне па-за лагерам, так, як загадаў Маісею Господ. Потым прывёў барана на ахвяру цэласпалення, калі Арон і сыны яго усклалі на галаву яго рукі свае. Закалоў яго і пакрапіў кругом ахвярніка крывёю яго. Пасля рассек самого барана на часткі і спаліў на агні галаву і члены цела і тлушч. Абмыўшы найперш нутро і ногі, спаліў ён цэлага барана на ахвярніку, і гэта была ахвяра цэласпалення на найпрыемнейшы пах, агнявая ахвяра Господу, як загадаў Господ Маісею. Потым прывёў і другога барана на ахвяру пасвячэння святароў, а Арон і сыны яго усклалі свае рукі на галаву яго. Маісей забіў яго, ды ўзяў крыху крыві яго і памазаў ёю ўверх правага вуха Аарона, вялікі палец яго правай рукі і вялікі палец яго правай нагі. Прывёў ён і сыноў Аарона, і калі крывёў ахвяравянага барана памазаў верх правага вуха кожнага з іх, ды вялікія пальцы правай рукі і нагі, то рэшты крыві пакрапіў вакол ахвярніка. Потым узяў тлушч і курдзюк і ўвесь тлушч, які пакрывае вантробы, ды сальнік печані і абедзве ныркі з іх тлушчам, ды правую лапатку. І з каша праснакоў, які стаяў перад Господам, узяў 1 праснак, 1 аладку, скропленую алеем, і 1 сухарык, і паклаў на тлушч і на правую лапатку, перадаючы ўсё разам на рукі Аарона і сыноў яго. Той пасля таго, як яны ўзнялі гэта перад Господам, прыняўшы назад з рук іх, спаліў на ахвярніку, на ахвяру цэласпалення, і гэта была ахвяра пасвячэнна на пах найпрыемнейшы. Гэта была ахвяра агнявая для Господа. Потым прынёс грудзінку і падняў яе перад Господам. Гэта была яго частка з барана, ахвяры пасвячэння, як загадаў Господ Маісею. Потым Маісей узяў крыху алею, намашчэння і крыху крыві з ахвярніка і пакрапіў зверху Аарона і шаты яго, а таксама сыноў яго і шаты іх. Гэтак пасвяціў Аарона і шаты яго, а таксама сыноў яго і шаты іх. Па пасвячэнні іх і шатаў іх загадаў ім, кажучы:
Зварыце мяса ля ўваходу ў палатку і там ешце яго. Таксама ешце хлябы, ахвяры пасвячэння, што ляжаць у кашы, як мне было загадана. Аарон і сыны яго будуць іх есці. А што застанецца з мяса і хлябоў, спаліце агнём. Ад уваходу ў палатку сустрэчу не адыдзецеся 7 дзён, аж да дня, калі споўніцца час пасвячэння вашага, бо 7 дзён будзе працягвацца пасвячэнне. І што адбылося сёння, так загадаў Господ, каб рабілася дзеля іх ачышчэння. Ля ўваходу ў палатку сустрэчы заставайцеся днём і ноччу 7 дзён на гварце Господа, каб не паўміралі, бо мне гэтак загадана. І зрабілі Аарон і сыны яго ўсё, што сказаў Господ праз Маісея.